Шклінкі-маляванкі. Так на гэтай выставе называюцца работы Марыі Кулецкай, выкананыя ў тэхніцы роспісу па шкле. Іх тут 43, але ўсяго мастачкай зроблена больш за 200. На жаль, на адкрыццё выставы ёй трапіць не ўдалося. Аднак канцэпцыя экспазіцыі, самі работы і атмасфера творчасці – усё гэта можа шмат расказаць пра Марыю Мікалаіўну. Менавіта яна з'яўляецца прадаўжальнікаў шматлікіх традыцый. Яна не толькі займаецца роспісам па шкле, і вам ужо называлі, яна працягвае рамёствы, традыцыйнае рамёствы свайго краю. Гэта сапраўдны патрыёт сваёй радзімы. І гэта проста шчыры, цудоўны чалавек. Выстава прысвечана 70-годдзю мастачкі. Расказваюць, што Марыя Мікалаіўна паглынула ад сваёй маці і бабулі ўсе тыя рамёствы, што зараз незаслужана забытыя. Шмат з іх прадстаўлены на гэтай выставе. Акрамя роспісу па шкле, тут і жывапіс, і саломапляценне, і ткацтва. Что самое главное, ее мастерство. Она мастер по росписи по стеклу. Это такое забытое искусство, но оно очень наивное, очень удивительно, очень красивое. И мы вот видим, выставочка провисела у нас один день, и видим, как люди реагируют на это творчество. Абсолютно прекрасно. Почему? Потому что это то, с чем кто-то вообще не видел такого, а кто-то где-то видел и умиляется, что еще кто-то такое делает. Роспіс па шкле быў папулярны ў 1950-х годах. Тады гэта было запатрабавана ў гаспадынь, але з часам гэтая тэндэнцыя знікла, і роспіс па шкле рэдка стаў сустракацца ў беларускіх хатах. А Марыя Мікалаіўна апантана захапілася гэтай тэхнікай, стала хадзіць у экспедыцыі па пружаншчыне і вывучаць рамяство. Так мастачка адрадзіла роспіс па шкле. Мне здаецца, што менавіта яе вось гэтыя шклінкі-маляванкі – гэта вельмі вялікі ўклад у развіццё, у захаванне, у папулярызацыю беларускай народнай культуры. Ведаеце, акрамя таго, што яна навучылась, фактычна адрадзіла вось гэтыя пружанскія шклінкі-маляванкі, яна навучыла вельмі шмат людзей гэтага рабіць. Марыя Мікалаіўна дзялілася сваім вопытам са школьнікамі на гуртках, праводзіла майстар-класы для калег, а цяпер дзеліцца прыгажосцю роспісу па шкле са ўсімі намі. Таму падрабязней пазнаёміцца з творчасцю Марыі Кулецкай можна да 27 снежня у выставачнай зале на Савецкай у Брэсце. Анастасія Цыкун, Юлія Селюк, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».